У Беларусі высадзяць 20 мільёнаў дрэў за адзін тыдзень, з іх 8 мільёнаў у Гомельскай вобласці. Рэспубліканская акцыя «Тыдзень лесу» пройдзе з 13 па 20 красавіка. Мерапрыемства прымеркавана да года малой радзімы і 75-годзе вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Удзельнікам акцыі можа стаць кожны. Для гэтага трэба звярнуцца ў бліжэйшы лясгас.